Існаванне нацыянальнага універсітэта – это прыкмета існавання незалежнай дзяржавы. Все дзяржавы, якія атрымалі незалежнасць, адразу стваралі нацыянальныя універсітэты на сваёй роднай мове. Сто год назад, калі нашы продкі абвесцілі Беларускую народную рэспубліку, сярод тых прапаноў, якімі яны выступілі ў 18 годзе, было стварэнне нацыянальнага беларускага універсітэта беларускай мовы навучання, быў створаны аргкамітэт, і адным з прэтэндэнтаў на пасаду рэктара выступіў акадэмік Карскі, які да гэтага быў рэктарам Варшаўскага універсітэта. Пасля раздзелаў Беларусі ў 21 годзе в БССР быў створаны Беларускі дзяржаўны універсітэт на чале з акадэмікам Купетам, і ў канцы 20-х гадоў ішла беларусізацыя, паступова ўводзіліся беларускамоўныя прадметы на розных факультэтах, і гэты працэс паспяхова завершыўся, каб не сталінскія рэпрэсіі. У канцы 30-х гадоў вся вышэйшая адукацыя ў БССР стала цалкам рускамоўнай. Засталіся толькі беларускамоўныя школы. Пасля вайны гэты працэс, на жаль, паскорыўся, асабліва пасля 1959 года, калі ў гарадах былі закрыты ўсе беларускамоўныя школы. І калі студэнты в 70-х годах спрабавалі дабіцца вывучэння хоць некаторых прадметаў па-беларуску, яны былі рэпрэсіраваны. Давольна можна ўспомніць, як рэпрэсіравалі вядомага нашага паэта Разанова, які хацеў, каб на філфаку беларускім па-беларуску вучыліся. Ну і я быў сведкам, як Алеся Меткаўца, майго аднагрупніка, выгналі з універсітэта, настаіўшы яму за сесію 3 двойкі за тое, што ён па-беларуску пісаў канспекты і адказваў па-беларуску выкладчыкам, якія чыталі па-руску. Так што прэсінг быў жахлівы. Тым не менш, як толькі нарадзілася незалежная Беларусь, яшчэ напярэдадні ў 90-м годзе быў прыняты закон аб мовах, на аснове якога праз 10 год вся адукацыя ў краіне павінна была быць на дзяржаўнай беларускай мове. Пачаўся працэс вяртання беларускай мовы ў ВНУ. Тым выкладчыкам, якія пераводзілі свае прадметы па-беларуску, даплачвалася грашовая дапамога, была створана асацыяцыя беларускамоўных выкладчыкаў, але 95-й год спыніў беларусізацыю нашай вышэйшай школы і спыніў надоўга. І вось 98 годзе ў самы такі росквіт двукосці русіфікацыі прафесар, фізік Юрась Хадыка, актыўны сябар ТБМ, прапанаваў сабраць подпісы за стварэнне нацыянальнага беларускамоўнага універсітэта. Подпісы збіраліся ў некалькі этапаў, і к канцу 90-х, пачатку 2000-х было собрана больш чым 55 тысяч подпісаў, і копіі гэтых подпісаў я перадаў у рукі тагачаснаму міністру Стражаву. Ну, сітуацыя як была на нулі, так фактычна і засталася. Год назад депутат Палаты прадстаўнікоў, сённяшні кіраўнік ТБМ Лена Анісім падымала это пытанне в присутствии президента. Вот Елена Николаевна Анисим очень давно просит. Кто ее может сказать? Это депутат. Депутат, не имеет вот. права вообще. Алена Анісім, першы намеснік старшыні таварыства беларускай мовы імя Францішка Старыны, депутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Это Трусов там старшыня? Так. Привет ему передайте. Абавязкова. Перш за ўсё, Александр Григорович, дазвольце вам падзякаваць за ваше выказванне, якое прагучала 7 кастрычніка мінулага года у Палаце прадстаўнікоў. Мы нацыя, а ў кожнай нацыі ёсць свае прыкметы. І галоўнае, акрамя тэрытарыяльнай цэласнасці і суверэннасці, гэта мова. У сувязі з гэтым у мяне пытанне да вас. Як бы вы паставіліся да таго, каб у год навукі і 500годдзя беларускага кнігадрукавання стварыць нацыянальны універсітэт з беларускай мовы навучання? Канцэптуальна у нас ёсць пэўныя напрацоўкі, і можна пра гэта пагаварыць, з тым, каб
у нас беларуская мова ў гэтым сегменце заняла сваё сапраўды дзяржаўнае месца. Я лічу, што гэта паспрыяла б і выхаванню патрыятызма, і у пэўнай ступені таксама нашу моладзь бы акцентовала на то, как она себя реализовывала тут. Речь идет об университете или высшем учебном заведении, где было бы преподавание на белорусском языке, так? Так. Ну, вы знаете, я не могу сказать «нет». И не могу сказать «да», потому что это надо проработать. Если туда будут желающие вот так вот идти по конкурсу и прочее, не только семья Олега Трусова, там, ваша или еще, или моя и так далее, а действительно, ну это вот будут желающие там получать образование на белорусской мове, так я и вас бы ректором там назначил. Не проблема. І пройшло більш года, улады так нічога і не заявілі, каб такі універсітэт быў. Таму ТБМ выступила з ініцыятывай стварыць прыватны універсітэт. І ў сакавіку гэтага года гэты універсітэт набыў імя Ніла Гілевіча і стаў зарэгістраваны. Таму зараз мы пачынаем разгортваць дзейнасць гэтага універсітэта.